Белорусская мова, третий клас. Одиночны и множны лик назовников. Спочатку узгадаем, что словы, якія обозначаюць прадметы и отказывают на пытанні «хто» або «што», гэта назовники. Назовник, чараўнік. Гэты чараўнік можа пераўтварыцца ў адзін прадмет, а можа ў некалькі адразу. Фокуснік паклаў шар, а дастаў шары. Паклаў стужку, а выцягнуў стужкі. Параўнаем словы ў парах. Шар – шары, стужка – стужкі. Словы ў парах адрозніваюцца канчаткамі. Лексічнае значэнне слоў не памянялася. Гэта формы аднаго і таго ж слова. Словы шар – стужка абазначаюць адзін прадмет. Шары – стужкі – некалькі прадметаў. Назоўнікі змяняюцца па ліках. Назоўнікі ў форме адзіночнага ліку абазначаюць адзін прадмет – капялюш, конь. Назоўнікі ў форме множнага ліку абазначаюць два і больш прадметы – капелюшы, коні. Утворым форму множнага ліку назоўнікаў па ўзоры. Горад – гарады, вечар – вечары, гараж – гаражы, бераг – берагі, поле – палі, кветка – кветкі, селянін – сяляне, гараджанін – гараджане, мінчанін – мінчане. Большасць назоўнікаў у форме множнага ліку мае канчаткі і -ы. Але запомніце: сяляне, гараджане, мінчане, грамадзяне, англічане. Да якога з малюнкаў мы выкарыстаем подпіс «пячэнне»? Подпіс «пячэнне» можна зрабіць як пад першым, так і пад другім малюнкам. Гэты назоўнік можа абазначаць як адзін прадмет, так і некалькі прадметаў. Некаторыя назоўнікі ўжываюцца толькі ў форме адзіночнага ліку: пячэнне, кефір, капуста, малако. Або толькі ў форме множнага ліку: дзверы, акуляры, штаны, санкі. Такія назоўнікі могуць абазначаць як адзін прадмет, так і некалькі прадметаў. Лік назоўнікаў вызначаецца па канчатках. Назоўнікі ў форме множнага ліку маюць канчаткі і -ы. Размяркуйце словы ў два слупкі. Для выканання задання пастаўце відэа на паўзу. Пасля працягнем. Хованкі, канікулы, акуляры. Гэтыя назоўнікі ўжываюцца толькі ў форме множнага ліку. Крапіва, мука, золата. Гэтыя назоўнікі ўжываюцца толькі ў форме адзіночнага ліку. Ёсць назоўнікі, лік якіх не супадае ў рускай і беларускай мовах. Будзьце ўважлівыя, у беларускай мове назоўнік дзверы ўжываецца толькі ў форме множнага ліку. А ў рускай мове дверь – единственное число, двери – множественное число. Назоўнік чарніла у беларускай мове ўжываецца толькі ў форме адзіночнага ліку. А ў рускай мове чарніла – множественное число. Назоўнікі крупы паводзіны у беларускай мове ўжываюцца толькі ў форме множнага ліку. У рускай мове крупа паведзення – единственное число. Знайдзіце сярод назоўнікаў тыя, якія ўжываюцца толькі ў форме множнага ліку. Гэта назоўнікі крупы, канікулы, дзверы. Назоўнікі гульні, фігуры, ніткі змяняюцца па ліках. Падвядзём вынік. Назоўнікі змяняюцца па ліках. Некаторыя назоўнікі ўжываюцца толькі ў форме адзіночнага ліку або толькі ў форме множнага ліку. Лік некаторых назоўнікаў не супадае ў рускай і беларускай мовах. Жадаю ўсім поспехаў!